Лабараторная работа нумар 2. Вызначэнне ўдзельнай цеплаёмістасці рэчыва. Абсталяванне. Тэрмометр лабараторны, каларыметр, мензурка, колба з вадой пакаёвай тэмпературы, вагі, гіры, цыліндр металічны на нітцы, пасудзіна з кіпячай вадой. З дапамогай мензуркі вымяраем і наліваем у каларыметр ваду пакаёвай тэмпературы аб'ёмам 150 мл. Вызначце масу вады. Вымяраем тэмпературу вады. Цыліндр пагружаны ў кіпячую ваду. Значэнне тэмпературы цыліндра роўнае значэнню тэмпературы кіпячай вады. З пасудзіны з кіпячай вадой за нітку дастаём цыліндр і адразу ж апускаем яго ў каларыметр. Асцярожна перамешваючы тэрмометрам ваду, назіраем за павышэннем тэмпературы ў каларыметры, вымяраем тэмпературу, якая ўстанавілася. Вызначце змяненне тэмпературы вады. Вылічыце змяненне тэмпературы цыліндра. Дастаём цыліндр з каларыметра і вызначаем на вагах яго масу. Вылічце колькасць цеплаты, якую прыняла вада. Прымаючы колькасць цеплаты, якую прыняла вада, роўнай модулю колькасці цеплаты, якую аддаў металічны цыліндр, вызначце значэнне ўдзельнай цеплаёмістасці рэчыва цыліндра. Якому рэчыву адпавядае вымеранае ў рабоце значэнне ўдзельнай цеплаёмістасці? Як растлумачыць разыходжанне паміж знойдзеным і таблічным значэннямі ўдзельнай цеплаёмістасці рэчыва цыліндра?